письменница. Ну, назвали романы, она так и не написала. Вышла замуж, поехала в Москву, и потом у Злученные Штаты. Гэта письменница, прожила 91 год, и я сустрэўся з ёй за год, відаць, да сыхода ў небесную Беларусь, але быў абсолютно ясны розум, шчодры беларускі стол у яе, успаміны пра юнацтва. Яна вучылася таксама, як праз шмат гадоў я, на гістарычным факультэце Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Толькі у мяне выкладчыкам быў гісторыі Беларусі Лавренцій Абыцыдарскі, фальсіфікатар гэтай гісторыі, там кансультант ЦК КПБ, таксама в нейкім сэнсе даносчык, бо пісаў такія закрытыя рэцэнзіі на гістарычныя кнігі, бэсціў там Ольгу Іпатаву за яе кнігу «Прадслава», прысвечаную Ефрасіні Полацкай. Вось, ну, а ў яе выкладчыкамі былі Мікола Улашчык, наш вядомы археограф выдатны, знаўца летапісаў, і Мітрафан Довнар-Запольскі, адзін з заснавальнікаў беларускай гістарыяграфіі, той самы, які на мяжы 19-20 стагоддзя сказаў прарочыя словы, што народ, які меў сваю дзяржаву ў мінулым, абавязкова будзе мець яе ў будучым, маючы на ўвазе вот беларусаў. Ну і на гіствак Александру Сакович, ну, дарэчы, ад нараджэння яна была Інна Рытер, гэта такое імя літаратурнае, ну, не толькі літаратурнае, шмат хто з нашых эмігрантаў мяняў там імёны і прозвішчы. Так на гіствак яе прывяло імкнення паглыбіць веды гістарычныя, каб напісаць раман пра паўстанне Кастуся Каліноўскага, як пачатак змагання за Беларусь. Ну, назвалі раманы, яна так і не напісала. У 30-м яна вышла замуж першы раз, поехала в Москву. А муж быў беларус, Дамінік, яго арыштавалі, внук Каліноўца, дарэчы, ён быў. Вот. Яго арыштавалі і выслалі на Колыму, там яго сляды згубіліся. Вот, яна вярнулася тады ў Беларусь, працавала ў гады акупацыі у Новаградку у настаўніцкай семінарыі. Ну, потым, натуральна, трапіла, каб не трапіць у ГУЛАГ, трапіла ў лагер для перамешчаных асобаў у заходнім сектары акупацыі Нямецчыны, потым у Злучаныя Штаты. Яна актыўна там друкавалася, напісала ўспаміны пра Янку Купалу, Якуба Коласа, Язэпа Лёсіка. Пра вот гэты Менск 20-х гадоў на парозе ўжо сцверджання вот таталітарнага рэжыму. Напісала вельмі цікавыя ўспаміны пра Юрку Лістапада і працэс лістападаўцаў. Памятаеце, мы гаварылі на адной з лекцый, Юрка Лістапад быў удзельнікам слуцкага збройнага чыну, які потым стварыў патрыятычную такую нелегальную арганізацыю, якая мела на мэце незалежнасць Беларусі, выхад яе з Савецкага Саюза. Вельмі, вот, калі я чытаў яе кнігу, якую яна мне тады падпісала «У пошуках праўды», то там разам з апавяданнямі вот самыя цікавыя, можа быць, былі гэтыя ўспаміны. Ну вот, шкада, што мы не ў розныя часы вучыліся на гістфаку. І яшчэ одну гісторыю вам скажу, якую заўсёды згадваю, гледзячы на гэты партрэт. Мы ўжо неяк гаварылі пра містычныя выпадкі, якія здараюцца ў літаратурнай творчасці. Вот калі мы з мастаком, дызайнерам, аўтарам праекта рыхтавалі першае выданне кнігі маёй «Імёны свабоды», быўся такі момант. Працавалі над першай часткай кнігі, быў вялікі файл, сабраны з маленькіх файлікаў, 100 старонак. І там на фотаздымку, нет, фота ще не было, тады дагератыпаў не было, гравюра была. Гравюра, але такая фотаграфічная амаль. Быў герой паўстання, адзін з кіраўнікоў, Міхал Валовіч са сваім сябрам, паплечнікам Артурам Завішам, ну, жыццё якога таксама абарвалася па прысуду гэтых расійскіх карнікаў. І хлопцы стаялі, трымаючыся за рукі. Вот мы глядзім на маніторы, гэта разгород кнігі, і мой, значыць, дызайнер кажа: ты паглядзі, як хлопцы пяшчотна ўзяліся за рукі. Ну. І ў гэты час увесь набор распаўся. Гэты са 100 файлаў пабеглі жучкі, павучкі.
Вот, прыйшлося по файлику зноў, по 2 старонкі зноў збіраць. Вот, потым даходзім да Александры Саковіч. Зноў, значит, не ўтрымаліся і кажам, ну ты паглядзі, якая прыгажуня, якія перлы тут і на шыйцы. Зноў набор распадаецца ўжо наступнага файла. Ну, тады мы даем слова адзін аднаму, што больш не каментуем выявы сваіх герояў. Вот такі яшчэ успамін